Якасна і без страт. На Гомельщині набирають темпи по оборці нового ураджаю зернєвих культур. Особлива увага у гэтыя дні – азімому ячменю. На розных палетках яго ураджайнасць вагаецца ад 35 да амаль 50 центнераў з гектара. Гэта як мінімум утрая больш, чым у гаспадарках атрымлівалі ад работы з яравым ячменём. По гэтай прычыне прынятае рашэнне павялічыць плошчы пад гэтую культуру больш як у 7 разоў. Адначасова ў сельскагаспадарчых прадпрыемствах сёння працягваецца уборка свірэпіцы. В области на данный момент начали убирать уже свірэпіцу, уже 66% свірэпіцы убрано в области. Переходят к озимому ячменю, около 20% ячменя уже также убрано. К другим культурам подходит согласно технологическим регламентам. При спрыяльным надворье прикладно простый день господарки в области почнуть уборку рапса. Наступными культурами станут пшеница и тритикаля.